Сметаны на рацэ Свіслач, насупраць вуліцы Камуністычнай, насупраць телецентра, где знаходится АНТ и СТВ. В умовах адсутнасці пазітываў у цяперашнім жыцці альбо недахопу пазітываў, спадзяюся, што камусьці гэта дадасць пазітыву. Сонечны дзень 16 чэрвеня 2021 года. Негледзячы на коронавірус, негледзячы на палітычны крызіс, жыццё працягваецца і ёсць магчымасць назіраць такія маленькія прыемнасці. Усім добрага дня!